Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум. Для вас працуе прадзед Дмітрый Гурневіч, а на сувязі са мною з Польшчы, наколькі я бачу і разумею, былы міністр замежных справаў Польшчы, былы міністр абароны Польшчы, цяпер дэпутат Еўрапейскага парламенту Радослав Сікорскі. Добрый дзень, дзень добрый. Dzień dobry. Panie ministrze, ja bym chciał najpierw zapytać o takie informacje, które pojawiają się przez oficjalne... Гаспадар міністр, хацеў бы спачатку спытаць вас пра паведамленні, якія з'яўляюцца ў дзяржаўных інфармацыйных агенцтвах Беларусі, якія спасылаюцца ў сваю чаргу на расійскіх экспертаў. Тыя сцвярджаюць, што нібыта Польшча праз сакрэтны аддзел войска польскага пад Быдгашчу, дзе, дарэчы, знаходзіцца і ваш дом, праз гэты атрад «Чорныя павукі» займаецца псіхалагічным уздзеяннем на беларусаў, каб звергнуць Александра Лукашенку. Вы былі міністрам абароны, ці ведаеце вы нешта пра гэта? Słyszę, od pana się dowiaduję o jakichś czarnych pająkach. Я ўпершыню пра гэта чую. Ніколі да вас я не чуў пра ніякіх чорных павукоў. Ну, але вы з радыё «Свабодная Еўропа». У суседнім пакоі ў нас дагэтуль стаіць стары прымач майго бацькі, сталіца, на якім ён слухаў радыё «Свабодная Еўропа» ў 60-70-е гады. У нас была двухпакаёвая кватэра, я спаў у суседнім пакоі, хоць радыё і глушылі, але я таксама слухаў. Праз Мюнхен я даведваўся, што адбываецца ў маёй уласнай краіне. Это менавіта вы ўяўляеце сабой пагрозу для інфармацыйнай манаполіі рэжыму на былой постсавецкай прасторы, а не нейкія чорныя павукі. W byłym obszarze postsowieckim niż jakieś czarne pająki. A to ciekawe. No teraz pomówmy już na poważnie, bo ja rozumiem, że to nie są poważne informacje przez rosyjskich ekspertów. Тады давайте перайдзем да сур'ёзных тэмаў. Наколькі я разумею, паведамленні нейкіх расійскіх экспертаў гэта частка гібрыднай інфармацыйнай вайны, хутчэй за ўсё, або вы не хочаце чагосьці сказаць. 3 месяцы, больш за 100 дзён, у Беларусі адбываецца рэвалюцыя, пратэсты, па-рознаму можна гэта называць. Беларусы чакаюць падтрымкі з боку Еўрапейскага звязу. Зразумела, усё адбываецца ў самой Беларусі, і спадзеў гэта меншы, чым раней, бо людзі разумеюць, што гэта яны ўсё вырашаюць. Тым не менш, чаканні пэўныя ёсць, але не бачна, каб Брусэль неяк актыўна займаўся Беларусю. Можа, вы нешта ведаеце пра гэта больш, каб абвергнуць песімістычныя ацэнкі беларусаў? Może ktoś pan na ten temat wie i może te wszystkie takie pesymistyczne oceny Białorusinów podważyć. Ja bym nie oskarżał Brukseli o to, że się nie interesuje, bo z moich rozmów na Komisji Spraw Zagranicznych... Я б не абвінавачваў Брусэль у тым, што ён не цікавіцца. З маіх размоваў у Камісіі па замежных справах Еўрапарламенту, з размоваў з высокім прадстаўніком або дэпартаментамі Еўразвязу, пратэсты беларусаў супраць сфальсіфікаваных выбараў актыўна цікавяць і выклікаюць чалавечую сімпатыю да людзей, якія змагаюцца за свабоду. Разам з тым Брусэль разумее, наколькі абмежаваны ягоны ўплыў інструменты ўздзеяння. Тое, што ён мог зрабіць, а гэта значыць увесці санкцыі супраць асобаў адказных за рэпрэсіі, Брусэль ужо зрабіў. Тое, што адбываецца ў Беларусі, гэта перадумова для новага кроку Еўразвязу, прыняцця так званага акту Магніцкага, які дзейнічае, калі не памыляюся, ужо ў 7 краінах, сярод якіх ЗША і Вялікая Брытанія. Еўразвяз распрацаваў для сябе інструмент, які дасць магчымасць без пастаянных узгадненняў паміж урадамі забараняць уезд або замарожваць рахункі адказных за рэпрэсіі і карупцыю. Літаральна учора ў нас адбылася канферэнцыя на гэты конт з удзелам і падтрымкай вярхоўнага прадстаўніка Еўрапейскай камісіі. Dosłownie wczoraj mieliśmy na ten temat konferencję z udziałem, z poparciem wysokiej przewodniczącej Komisji Europejskiej. To wasze protesty są inne od ukraińskich. Вашы пратэсты адрозніваюцца ад украінскіх. Пратэсты ва ўкраіне пачаліся пасля таго, як Януковіч падмануў сваю краіну, абяцаў, што падпіша дамову аб асацыяцыі з Еўразвязам і не зрабіў гэтага. З гэтага і пачаўся Майдан. Майдан ад самага пачатку быў проеўрапейскім рухам. Вядома, сумленнасць выбараў – гэта еўрапейская каштоўнасць, але пратэсты ў Беларусі – гэта ваш нацыянальны рух пратэсту супраць фальсіфікацыі вынікаў.
Мы гэта шануем, але мы не хочам, каб нас абвінавачвалі, так як вы намякнулі ў першым пытанні пра ўмяшанне, у арганізацыі гэтага руху. Ён здзівіў Еўропу. Мы, як напэўна і шмат хто з вас, лічылі, што будзе так, як было і раней. Некалькі пратэстаў і што Лукашенка здолее гэта задушыць. А тым часам мы бачым сапраўднае нараджэнне беларускай грамадзянскай супольнасці, якая дамагаецца сваіх правоў. Obywatelskiego, które domaga się swoich praw. А як вы асабіста тлумачыце тое, што сталася? Вы сочыце за падзеямі, маеце сяброў, звязаных з Беларуссю. Чаму гэтым разам усё інакш? Я памятаю, як першыя дні пасля пратэстаў у газеце «Выборчай» выйшаў артыкул нават пад назвай «Мы недацанілі беларусаў». To prawda. Ja mam trochę przekorny... І гэта праўда. У мяне трохі супярэчлівы погляд на гэтую тэму. У Польшчы і ўвогуле ў еўразвязе існуе ментальны штамп, што паколькі Беларусь не дэмакратычная краіна, то яна павінна быць беднай. Але Беларусь больш заможная, чым Украіна, таму, між іншым, што ў яе больш замежных інвестыцый. Выяўляецца, што нашы бізнэсоўцы аддаюць перавагу стабільнай дыктатуры, а не карумпаванай дэмакратыі. Мне здаецца, што ў чалавечай прыродзе ёсць іерархія патрэбаў, і тады, калі дасягаецца пэўны ўзровень заможнасці, павялічваецца і патрэба чалавека кантраляваць свой лёс, у тым ліку і ў палітычнай сферы. У Польшчы салідарнасць была ў пэўным сэнсе адказам на крах даволі паспяховай эканамічнай палітыкі часоў Эдварда Герека ў 1970-х гадах. Думаю, што гэты аспект можа мець значэнне і ў выпадку Беларусі. Tak wydaje mi się, że ten aspekt tutaj też może mieć znaczenie. Давайте яшчэ на хвілінку вернемся да еўрапейскай салідарнасці адносна Беларусі. Ці бачыце вы нейкія дыпламатычныя або палітычныя інструменты ў руках еўразвязу, якія былі б у стане паспрыяць вырашэнню гэтага палітычнага крызісу ў Беларусі? My od zawsze stawialiśmy przed... Мы заўсёды прапаноўвалі беларускім уладам шлях выбару і намагаліся стварыць не толькі санкцыі, як плату за кепскую палітыку, але і стымул за жаданне пайсці па шляху добрай палітыкі. Калі рэжым забіваў журналістаў і апазіцыянераў, тады былі санкцыі. Потым ён перастаў забіваць, а нават праз некаторы час вызваліў палітвязняў, тады мы знялі санкцыі. Калі я быў у Менску разам з міністрам замежных справаў Нямецчыны Гвіда Вестэрвеля, то са згоды еўразвязу, пэўных камісараў еўракамісіі, мы прапанавалі прэзідэнту Лукашэнку пакет падтрымкі для беларускіх рэформаў памерам 3 мільярды еўра, пры ўмове, каб выбары ў 2010 годзе былі менш сфальсіфікаваныя, чым раней. Але для такога тыпу лідараў утрыманне сваёй улады і, прынамсі, захаванне беспакаранасці важнейшае, чым росквіт свайго народу. У гэтым палягае праблема. Prosperita swojego narodu. Na tym problem polega. Panie ministrze, Polska, a również kraje Unii Europejskiej, nie wszystkie oczywiście... Польшча і некаторыя іншыя краіны еўразвязу, але не ўсе, не прызнаюць Лукашэнку легітымным прэзідэнтам Беларусі. Ці будзе наступствам гэтага, напрыклад, непрызнанне дамоваў, якія ён падпісвае, напрыклад, з Расіяй? Бо ў гэтым ёсць надзея многіх беларусаў, што ўсё, што ён падпісвае пасля 6 лістапада, калі скончыўся ягоны тэрмін паўнамоцтваў, усё, што ён робіць пасля, нелегальнае. Ці ёсць верагоднасць, што такія дамовы не будуць прызнаныя, ці гэта хутчэй сімвалічны крок? Symboliczne nieuznanie, które tak naprawdę w praktyce nic nie oznacza. Białoruś nie jest związana nadmierną ilością umów. Беларусь не звязаная нейкай вялікай колькасцю дамоваў. Беларусь, бадай, адзіная краіна Еўропы, якая не мае ніякай дамовы аб супрацы з еўразвязам і гандлюе на ўмовах сусветнай арганізацыі гандлю. Зрэшты, будзьма шчырымі, папярэднія выбары таксама былі сфальсіфікаваныя. Але гэтым разам ён зрабіў гэта выключна нахабна. Мы няшмат можам зрабіць, бо і так не запрашалі Лукашэнку на міжнародныя сустрэчы, ён і так не быў часткай дэмакратычнай сям'і народаў. Перад поўнай ізаляцыяй яго бароніць Уладзімір Пуцін, які, сціснуўшы зубы, вымушаны цярпець ягонае нахабства.
Але здаецца, што Пуцін прыйшоў да высновы, што аслаблены Лукашенка, якога ён выратаваў, для Расіі найбольш карысны, бо ён тады больш паслухмяны і дае больш надзеі на тое, што саюз Расіі і Беларусі стане нарэшце рэальнасцю, то бок адбудзецца паглынанне Беларусі Расіяй. Czyli połknięcia Białorusi przez Rosję. A czy pan widzi logikę polityczną w działaniach Władimira Putina, ponieważ na Białorusi wiele osób, ekspertów również nie mogą zrozumieć przecież... А ці бачыце вы палітычную логіку ў дзеяннях Владзіміра Пуціна, які падтрымлівае чалавека, што цалкам страціў падтрымку грамадзян і трымаецца за яго? Многія кажуць пра тое, што калі б Пуцін падтрымаў рэвалюцыю, нават з тактычнага боку, ён бы выйграў, што гэта мірныя пратэсты, што ўлада павінна мяняцца, то такім чынам ён бы мог стаць героем для беларусаў. Gdyby zrzucił Łukaszenkę, nie popierał go, ale z drugiej strony uparł się i trzyma się tego polityka, który jest politycznie wykończonym. No może byłby popularny wtedy na Białorusi, ale przecież nie Białoruś jest jego pierwszym priorytetem, tylko Rosja. Магчыма, ён быў бы тады папулярны ў Беларусі, але першы прыярытэт у Пуціна не Беларусь, а Расія. І мне падаецца, што калі Пуцін не мог суіснаваць з дэмакратычнай Украінай, так не можа дазволіць, каб дэмакратыя ўсталявалася і ў Беларусі. Это быў бы кепскі прыклад з яго пункту гледжання для саміх расейцаў. Бо расейцы падумалі б, што калі ў Беларусі можа быць дэмакратыя, то чаму яе не можа быць у нас? Бо у Владзіміра Пуціна тая самая праблема, што і ў Аляксандра Лукашэнкі. Калі ўжо загадаў забіваць і накраўся, то хто вам потым можа гарантаваць асабістую бяспеку? Менавіта таму яго першым прыярытэтам ёсць захаванне ўлады. А стварэнне прэцэдэнту ў братняй славянскай краіне, змена ўлады пад прэсінгам вуліцы і ціскам народу для яго вельмі небяспечная. I pod presją narodu jest dla niego bardzo niebezpieczne, umówmy się. A czy pana zdaniem Polska coś jako oddzielny kraj, jako państwo może... А ці Польшча, як асобная краіна, можа нейкім чынам удзельнічаць у вырашэнні гэтага крызісу ў Беларусі? Як перамоўца ці нешта іншае, цяперашняя ўлада ў Польшчы не была ажно так супраць Лукашэнкі яшчэ пару гадоў таму. Мы памятаем словы сенатара Карчэўскага пра цёплага чалавека. Зрэшты, прэзідэнт Анджэй Дуда запрашаў нават Лукашэнку ў Варшаву. I zresztą zaproszenie też do Warszawy było do Aleksandra Łukaszenki przez prezydenta Dudę wystosowane. Wie pan, prawie wszystkie polskie rządy próbowały grać z prezydentem. Амаль што ўсе польскія ўрады спрабавалі неяк гуляць з прэзідэнтам Лукашэнкам. У тым ліку і наш, і я асабіста. Дзеля таго, каб пашырыць яму поле для манеўру ў яго гульнях з Владзімірам Пуцінам. Гэта апраўданы крок. Але ні ў кога не было вялікай надзеі. Акрамя таго, ёсць справы паміж суседнімі дзяржавамі, якія патрабуюць практычнага вырашэння. Я маю на ўвазе консульскія пытанні, навакольнае асяроддзе, мяжу і гэтак далей. Сёння Польшча не ў стане прадстаўляць увесь развяз у крызісе з дэмакратыяй. Польшчу сёння саму лічаць не да канца дэмакратычнай. Яна знішчыла той капітал даверу у якасці эксперта па ўсходнееўрапейскіх пытаннях, які ў яе быў у заходняй Еўропе. Варта таксама памятаць, што нашае пасярэдніцтва на Майдане было магчымым, бо гэтага жадалі абодва бакі спрэчкі. І мы зрабілі гэта з поўнай падтрымкай еўразвязу і ЗША. А Расія таксама хацела вырашэння канфлікту. Сёння, на жаль, dla гэтых фактараў няма месца. Te warunki dzisiaj niestety nie mają miejsca. Polska teraz obecnie... Польшча цяпер даволі часта гучыць з вуснаў Аляксандра Лукашэнкі як краіна, якая хоча падзяліць Беларусь, або вось чорныя павукі, або хоць неяк паплываць на Беларусь. Вы ўжо згадалі пра праблемы ўнутры Польшчы. Растлумачце, калі ласка, беларусам, у чым іх сутнасць? Лукашэнка сцвярджае, што ў Польшчы цяпер адбываецца рэвалюцыя і што палякі не маюць права вучыць Беларусь, паколькі ў іх тое ж самае. No, niektóre sceny, chociażby wczorajsze interwencji naszej policji przeciwko strajkowi kobiet. Некаторыя сцэны, як, напрыклад, учора, дзеянні паліцыі супраць жаночага страйку, выглядаюць кепска. Але ў нас няма такой нахабнай фальсіфікацыі падчас падліку галасоў. Прэзідэнцкія выбары ў ліпені сёлета былі раскрытыкаваныя АБСЭ, але не таму, што нехта змяніў прапорцыю галасоў з 20% на 80%.
А таму, што, нягледзячы на, у прынцыпе, сумленны падлік галасоў, не было роўных канкурэнтных умоваў для кандыдатаў. У нас недэмакратычнасць выбараў вынікае з таго, што дзяржаўныя мас-медыі, якія раней былі грамадскімі, выкарыстоўваюцца толькі адным бокам палітычнай спрэчкі. Тое самае з дзяржаўнымі установамі. Уся дзяржаўная адміністрацыя гуляе ў адну брамку, а не паводзіць сябе нэўтральна. Гэта, вядома ж, яшчэ не беларускі стандарт эпохі Лукашэнкі, але гэта радыкальны перакос поля, хоць пакуль не яго ліквідацыя або не фальсіфікацыі ў падліку галасоў. Польшча не выконвае стандартаў еўразвязу, яна не выконвае так званых капенгагенскіх стандартаў прыняцця еўразвяз, то бок поўнага падзелу трох галінаў улады. Гэта праблемы вяршэнства закону, праблемы дэмакратыі, але пакуль не поўная дыктатура. Это прынцыповае адрозненне. Różnice. No i muszę jeszcze coś powiedzieć. To znaczy... І яшчэ адно хачу сказаць. Калі нехта ў Беларусі кажа, што ў Польшчы, нават у гэтага ўраду, ёсць тэрытарыяльныя прэтэнзіі да Беларусі, то гэта поўная лухта. Гэта праца расійскіх агентаў уплыву ў Польшчы, якія кажуць такія рэчы. І гэта робіцца выключна дзеля таго, каб пазней цытаваць гэта ў расійскіх або беларускіх сродках масавай інфармацыі. Але гэта ані палітыка ўраду, ані палітыка ніякага сур'ёзнага дзеяча на ўсёй польскай палітычнай сцэне. Аднак мы ведаем, што ўсе дыктатары, ад Кубы да Венесуэлы, Ірану, Паўночнай Карэі, заўсёды бароняць народ ад нападу чужынцаў. Лукашенка таксама бароніць Беларусь ад Польшчы. Мне здаецца, што можна знайсці нейкага польскага нацыяналіста, выключнага ідыёта, які можа быць задаволены тым, што прынамсі недзе нас баяцца. Który może mieć satysfakcję z tego, że chociaż gdzieś się nas boją. Panie ministrze, jeszcze mam dwa pytania do pana. Bardzo często Aleksander Łukaszenka twierdzi i jego przedstawiciele we władzy twierdzą, że oczywiście poprzez... У мяне ёсць яшчэ два пытанні. Вельмі часта Александр Лукашенко і ягоныя прадстаўнікі кажуць, што праз беларускага блогера нехту, які жыве ў Варшаве, Еўразвяз, Амерыка хочуць змяніць уладу Беларусі, што яны спрыяюць гэтай рэвалюцыі. Але пазней ён кажа, што ніхто беларусаў на захадзе не чакае. Маўляў, ім трэба Беларусь як поле барацьбы з Расіяй. Беларусаў цікавіць, ці сапраўды ў Еўропе ёсць месца для Беларусі, а цяпер я не кажу пра сімвалічныя жэсты. Калі некалі Беларусь зменіць свой курс, ці рэальна гэта? Ці ўсё ж Еўразвяз гэта ўжо зачынены элітарny klub? Kiedyś Białoruś oczywiście zmieni swój kurs. Czy w ogóle to jest realne? Czy raczej Unia Europejska na przykład jest już klubem elitarnym i zamkniętym? Wie pan, z jednej strony nam to oczywiście pochlebia, że ktoś myśli, że Unia Europejska jest tak sprytna i tak efektywna. З аднаго боку, нас гэта цешыць, калі нехта думае, што еўразвяз такі дзелавы і эфектыўны, каб праз спадара нехту заахвочваць да рэвалюцыі ў Беларусі. Я б нават хацеў, каб у нас былі такія магчымасці, але, на жаль, іх у нас няма. Калі казаць пра пашырэнне еўразвязу, то гэта не тое, чым мы спрабуем уплываць на падзеі. Это ўсё вынікае з еўрапейскіх дамоваў ад 1950-х гадоў, калі Польшча не была ў еўразвязе, а наадварот, была па іншы бок жалезнай заслоны. Тое, што сёння робіць польскі ўрад, парушаючы вяршэнства закону ў Польшчы, ускладніць магчымыя будучыя памкненні Украіны, Малдовы або Беларусі. У заходняй Еўропе пачынаюць думаць, што ўсходнікі іншыя. Яны самі знішчаюць сваю дэмакратыю, і мы іх не разумеем, з імі трэба асцярожна. Але калі трымацца літары законаў, то еўрапейская дамова кажа выразна, кожная еўрапейская краіна, якая хоча ўступіць ва еўразвяз і выконвае капенгагенскія патрабаванні, якія датычаць вяршэнства закону, можа накіраваць заяву аб уступленні ў еўрапейскі звяз. У еўразвязе ёсць спрэчка наконт значэння выразу еўрапейская краіна. Ці з'яўляецца Турэччына еўрапейскай краінай? Або Расія? Але мне невядомае тлумачэнне, якое б выключала краіны, чыя ўся тэрыторыя знаходзіцца ў Еўропе. Я лічу, што еўрапейская краіна – гэта тая краіна, большасць тэрыторыі якой знаходзіцца ў Еўропе. Беларусь – гэта абсалютна еўрапейская краіна, і відавочна, што ў будучыні, калі ў яе будзе еўрапейскі ўрад, зможа падаць заяўку і распачаць працэс далучэння да еўразвязу, працэс вельмі складаны і доўгі. Але мы праз яго прайшлі. І ўрэшце гэта нам аплацілася.
Не робячы ніякіх хлуслівых прапановаў або абяцанняў, трымаю кулакі за людзей, якія змагаюцца за свабоду. Тым больш, што, як я сказаў прэзідэнту Лукашэнку, моя сям'я з боку мамы, Пашкевічы, паходзяць з ваколіцаў стоўбцаў. Таму я яшчэ больш сімпатызую беларусам. Moja rodzina ze strony matki, Paszkiewicze, pochodzą z okolic Stołbc, więc tym bardziej z wami sympatyzuję. Мне гэта асабліва прыемна, бо я таксама паходжу з-пад стоўбцаў. Widzi pan. Ostatnie pytanie. Krajanie. Землякі, Tak jest. Panie ministrze. Зрэшты, ваша жонка таксама мае род з Беларусі. Dobrynia. так, гэта праўда, з Кобрына. Ostatnie pytanie dotyczy oczywiście... Апошняе пытанне пра будучыню. Напэўна, ўсё-такі, калісьці ўсё гэта скончыцца, і спадзяемся перамогай дэмакратыі, што, на вашу думку, можа быць гарантыяй таго, што краіна застанецца дэмакратычнай, і што ёй не будзе пагражаць новы аўтарытарызм ці іншая дыктатура? Што гэта можа быць? Запіс у Канстытуцыі ці нешта іншае? Przede wszystkim to musi być wola obywateli i przede wszystkim Найперш мусіць быць адпаведная воля грамадзянаў. І нельга галасаваць за тыранаў і нацыяналістаў. Калі нехта галасуе за кепскіх людзей, то ён робіцца не іх ахвярай, а іх партнерам. Але па-другое, еўразвяз цяпер прыйшоў да высновы, што бар'ер падчас далучэння да еўразвязу недастатковы. Бо высвятляецца, што ёсць краіны, якія гатовыя выканаць крытэрый падчас далучэння, але потым хочуць самі ў сябе знішчаць дэмакратычныя стандарты. Літаральна сёння адбываецца паседжанне Еўрапейскай рады, на якой абмяркоўваецца еўрапейскі бюджэт і яго сувязь з вяршэнствам закону. Еўразвяз, дакладней Еўрапейская рада, галасаваннем 25-2, бо супраць былі Польшча і Угоршчына, за быў таксама Еўрапейскі парламент, абсалютна яго большасць, кажуць, калі вы будзеце парушаць вяршэнства закону, то мы можам прыпыніць выдзяленне фінансавых сродкаў, дзеля таго, каб еўрапейскія грошы не выкарыстоўваліся для фінансавання тыраніі. І я лічу гэта слушным крокам. do finansowania zamordyzmu. I uważam, że to uprawniony krok. Dziękuję bardzo. Ja nagадаю, што сёння маім госцем быў былы міністр замежных спраў Польшчы, цяпер дэпутат Еўрапейскага парламенту Радослаў Сікорскі на сувязі з-пад Быдгашчы, дзе паводле расійскіх экспертаў знаходзіцца цэлы атрад чорных павукоў, якія псіхалагічна ўплываюць на беларусаў. Пакуль што на беларусаў праз гэта інтэрв'ю ўплываў Радослаў Сікорскі сваім меркаваннем пра падзеі ў Беларусі. Дзякуй вялікі, дзякуję bardzo. Żywie Białorus. Жыве.